Ну, як па мне, вось, так не выглядае гэта нечым такім ужо занадта страшным, то больш, што я маю інфармацыю прама ад удзельнікаў, ад людзей, которые наведвалі гэты канцэрт. Ад тваіх дзецей. Да, ад маіх дзяцей. Самае галоўнае, што вось гэта 70 000 чалавек, да, вроде бы паводзілі сябе неяк вельмі актыўна, але большасць з іх, яны все знаходзілася пад кантролем, самі сябе кантралявалі, как бы, ну, але выглядае гэта ўсё досыць так... Як робіцца хайп на некалькіх кадрах і на паводзінах толькі некаторыя групы, і што гулам спалучае сучасных фанатаў, усё гэта мы абмяркуем з нашай цудоўнай госцяй, клінічнай псіхалагіняй, кансультанткай у метадзе когнітыўна-паводзінавай тэрапіі Лілія Хедзінай. Прывітанне, Лілія. Прывітанне, добрый ранец. Лілія, прывітаннечкі, даражэнька. Ну і вось канцэрт Макса Каржа ў Варшаве 9 жніўня. Можа, ты была, дарэчы? Не, я не была, это не моя музыка. Сабраў шмат маладых гледачоў. Кажуць, больш за 60 000, почти 70 000. Ну і чаму вось менавіта падлеткі, маладыя людзі, як ты думаеш, яны асабліва схільныя аб'ядноўвацца ў нейкія супольнасці, такія фанацкія супольнасці, паддавацца як быццам бы ўплыву натоўпу. Скажы шчыра, мне падавалася, што гэта ўжо такое олдскульнае, вось гэтыя такія, ведаеш, фанацкія супольнасці, што гэта калісьці вось было даўно, 60-е, 70-е, 90-е, а што вось зараз такое адбываецца? Для мяне гэта таксама неспадзяванка. Ну, увогуле, гэта эстэтыка і культура Каржа, яна таксама дзесьці вось з двароў, з вуліц, такое, мабыць, як 90-е. Што адбываецца з падлеткамі, калі яны трапляюць такі натоўпы, чаму яны аб'ядноўваюцца? Таму што гэта узрост, у якім ствараецца наша самаідэнтычнасць, і вось гэтае яно ператвараецца ў мы. Я вакол сваіх, я адчуваю сябе бяспечна, гэта нягледзячы на тое, што яны могуць быць небяспечнымі для іншых, але я адчуваю сябе бяспечна сярод іх. І тут кожны з падлеткаў адчувае сябе больш моцным, больш свабодным, аб чым песні Каржа, аб свабодзе, аб парушэнні правілаў. Трэба жыць кайф, малы павзраслел і гэтак далей. Абсалютна, так, поўная свабода, рабі, што хочаш, гэта тваё жыццё. І вось калі гэта выкруціць на максімум, то вось гэта натоўп на максімалках робіць тое, што мы бачым. Ну, там уже яшчэ такое было, што канцэрт пачаўся, па-моему, амаль на 3 гадзіны пазней. Потым я вельмі разумею, што гэта такое, калі пачынаюць некуды ламіцца і так далее. Конечно, не ухваляю гэтыя паводзіны, таму што, ну, трэба паводзіць сябе карэктна ў любой сітуацыі. Але скажу, што, ну, насамрэч, часта здараецца на канцэртах вось такая актыўнасць. Я памятаю, калі я была там падлеткам, мы ездзілі на басовішчы, і там таксама слымеліся трохі. А футбольныя фанаты, ты паглядзі, што вытвараецца. Я думаю, маладосць мае вось гэтую энергію. На матчах лігі, там, боже. Трэба яе выплёсківаць. А вось пытанне, наколькі зараз актуальная справа куміраў? Ці нашым маладым пакаленням зараз куміры патрэбныя? Бо, дарэчы, сам Корж, ён заўсёды падкрэслівае, што я такі самы, як вы. Ну, мы, конечно, разумеем, што гэта такім з нацяжкай, так? Але ён звычайна стараецца казаць, што я такі самы, як вы, і вось таму мы все разам з вами. І вось менавіта таму ён і збірае такія натоўпы. Таму што калі падлеткі глядзяць на кагосьці, хто мае поспех, і ён просты такі, свойскі, то ён становіцца для іх нейкім такім прыкладам таго, якім я хачу быць. І куміры яны будуць заўсёды патрэбныя падлеткам. Канешне, ёсць фанацкі рух і больш дарослы, але ён ужо не такі будзе катэгарычны, не такі чорна-белы, як у падлеткаў, бо у падлеткаў вось гэтая патрэба унутраная, эмацыйная, эвалюцыйная у нейкім адзначэнні самасвядомасці, хто я такі ёсць, яна вельмі важная, вельмі значная. Гэта той узрост, у якім гэта значна. І таму куміры, яны вызначаюць вось іх ідэнтычнасць і як яны будуць выглядаць для іншых. Калісьці мае 16 гадоў сябры падаравалі мне квіток на канцэрт майго куміра, і гэта быў Віктор Цой. І я гэта запомніў на ўсё жыццё, таму што той атмасфера, которая была на стадыёне «Дынама», калі здавалася, я любіў усе гэтыя 25 000 чалавек, і мы ў адным памкненні нешта там хацелі выскачыць на гэту траву, там танцаваць вакол сцэны. Гэта, ну, як бы запамінаецца. Але вось якія механізмы псіхалагічныя знаходзяцца ў аснове вось гэтага выбару, што чалавек там абірае для сябе нейкую субкультуру ці асяроддзе там.
там один валасы ў сіні красіць, другі У у чорны. бардовы, трэці збрывае налыса, чацвёрты носіць клёпкі. І вось гэта ўсё рознае. Як гэта адбываецца? Якія механізмы? Тут шмат чаго залежыць ад такога унутранага індывідуальнага складу, які складаецца з біялагічных фактараў, псіхалагічных і сацыяльных фактараў. То бок сацыяльных гэта асяроддзе, у якім мы развіваемся. І што тут працуе на фізіялагічным узроўні, гэта заўсёды за любымі паводзінамі стаяць эвалюцыйныя механізмы. Гэта бяжы, бягі і замры. І вось наша эмацыйная сістэма, нервовая сістэма можа быць прыхільная да якосці аднаго вось гэтага спосабу выжывання. Калі мы бачым шмат людзей, з якімі мы сябе ідэнтыфікуем, тады наша нервовая сістэма стараецца да іх намагацца дастасавацца, так, быць падобнымі да іх, таму што эвалюцыйна нам трэба быць сярод сваіх. Гэта наш спосаб не згубіцца, наш спосаб выжыць, наш спосаб сустрэцца з ворагам, калі мы у нашым асяроддзі бяспечным. І вось на эвалюцыйным узроўні, калі натоўп кудысьці бяжыць, нам імпульсіўна хочацца бяжаць з ім, бо ён хіба бяжыць ад чагосьці небяспечнага, хіба да чагосьці вельмі важнага і цікавага. І вось таму нам хочацца з імі. Лілія, Макс Корж фактычна зрабіў штосьці амаль немагчымае. Зараз ён аб'яднаў людзей з абсалютна розных краінаў, з розных культураў, вось падкрэсліваючы гэту такую свойскасць, вось гэты двор, гэта такі пэўны моладзевы пратэст. Бо я ведаю, што насамрэч на гэтым канцэрце былі беларусы, але яны не былі ў большасці. Там былі расіяне, былі украінцы. Я ведаю, што прыязджалі аўтобусы з малдаванамі і былі казахі, карацей, вельмі шмат рознай моладзі, якія фактычна былі аб'яднаны вось гэтай музыкай. Як гэта атрымліваецца? Бо я ведаю, што акурат фанацкая супольнасць у Макса Каржа, яна вельмі моцная. У іх ёсць свае правілы, у іх ёсць свае кэмпы, яны сапраўды вось трымаюцца разам, і я ведаю, што яны, іх там Макс сам з імі неяк стасуецца, камунікуе. Вось як будуецца такая велізарная фанацкая база, у іх там і мерч свой ёсць, і карацей, свае такія сустрэчы, вось асабліва таксама абураліся, што іх там былі нейкія несанкцыянаваныя вечарынкі і імпрэзы, якія адбываліся па ўсёй Варшаве, і палякаў гэта абурыла, маўляў, як гэта так, а для фанатаў Каржа гэта нармальна. Ну, тут усё закладзена ў сам сэнс тэкстаў Каржа і ў той вайб, які ён з сабой нясе, бо ён напрамкі гаворыць, што няма значэння якой-то нацыянальнасці, няма значэння якіх-то палітычных поглядаў, бо мы ўсе роўныя, мы ўсе маем права вось на гэтае веселье, свабоду. І таму гэта прыцягвае людзей, гэта ім падабаецца. І тым людзям, якія не маюць вось такога вельмі жорсткага грамадзянскага, мабыць, погляду, для іх гэта як глыток паветра. Такая прывабная мадэль, да каго далучыцца, так? Так, да якой можна далучыцца. І у яго вось гэтым такім свабодным і, можа быць, лёгкім вайбе ёсць трохі агрэсіўнасці пра тое, што ідзі і дабівайся свайго. Ідзі і рабі, як так ты хочаш. Прыгінай мір пад сябе. І вось гэтая такая агрэсіўнасць, яна таксама як клей працуе паміж тымі, хто хоча рухацца наперад. Вот, сын мой быў з жонкай яго маладой на гэтым канцэрце, сказаў: тата, ну там недзе было вось гэта вот, але мы былі ў іншым месцы, у нас былі ўвогуле людзі, которые пелі, абнімаліся, там танцавалі, нічога такога агрэсіўнага не было. Я пра што хацеў запытаць? Пра эфект натоўпу. Я вось сам колькі разоў пападаў у сітуацыю, калі раптам у натоўпе ты пачынаеш нешта адчуваць такое, што гэта становіцца адзінай масай. Гэта праўда, гэта існуе такое, і на чым гэта таксама аснавана. Як гэта пазбегнуць, калі натоўп не туды ідзе, якусь бяспеку сабе стварыць у гэтай сітуацыі? Тут патрэбны пэўны ўзровень самасвядомасці, таму што калі ты ведаеш, што
ты можаш як нейрафізіялагічна паддацца натоўпу, то лепей трымацца падалі ад натоўпа. Калі ты ведаеш, што ты больш можаш кантраляваць сябе у нейкім асяроддзі, то можа быць натоўп для цябе не такі небяспечны. Што адбываецца, мы бачым, як паводзяць сябе тыя, хто падобны да нас, тыя, з якімі мы аб'яднаныя па нейкім крытэрыі, і мы синхронізуемся з імі. У гэтым натоўпе размываецца індывідуальнасць, размываецца асоба, адказнасць размываецца таксама, яна вельмі размеркаваная паміж усімі. І тады, калі хтосьці штосьці робіць і такіх людзей шмат, то нам імпульсіўна хочацца ісці за імі і рабіць тое, што робяць яны. Бо у нас ёсць такая патрэба ў адабрэнні нашага асяроддзя, і калі мы робім штосьці, што не робіць асяроддзе, ёсць такі несвядомая пагроза таго, што нас могуць адхіліць, нас могуць выгнаць, а гэта вельмі страшна на біялагічным узроўні. На ўзроўні гэтага канцэрта я пабачыла, як працуе інфармацыйная бурбалка і як лёгка маніпуляваць фактамі, бо мы ведаем, што калі заходзілі на стадыён, сцягі адбіралі, і сцягу амаль не было, ну там, мабыць, хтосьці прынёс. І вось там літаральна было 2 сцягі, якія выхапілі некалькі тэлефонаў, потым яны распаўсюдзіліся па ўсіх сацыяльных сетках, і таксама вось гэты відэа, дзе людзі пераскокалі праз бар'еркі, але мы разумеем, што гэта не быў цэлы канцэрт. З яго мы варта асуджаць вось гэтых маладых людзей за такія паводзіны. Ці сапраўды штосьці страшнае там адбылося? Ну, страшна, гэта вельмі суб'ектыўна. Ну, я маю на ўвазе непрыемлемае ў грамадстве. Яно можа быць непрыемлемым для шматлікай супольнасці, але такое будзе заўсёды. І марыць аб нейкай утопіі, што мы ўсе будзем такія паслухмяныя, роўненькія, і ніхто не будзе правакаваць, напрыклад, гэта утопія, такога не будзе, заўсёды будзе хтосьці, хто захоча вылучыцца, зрабіць такое нешта. І таму мне здаецца, што тут трохі overreaction такі, перахайпавана. Але, можа быць, гэта звязана з тым, колькі людзей пацягнулася за гэтым. Бо гэта такі прэцэдэнт, які не вельмі папулярны пасля канцэртаў і на канцэртах, што дэпартаваны людзі пасля гэтага. Для супольнасці польскай гэта сур'ёзна. Ну, вось прыязджала гэта амерыканская спявачка, которая тройчы сабрала 60 000, і до яе канцэрта, і пасля яе канцэрта таксама было просьма інцыдэнту ў горадзе, я сам бачыў, калі гэта англамоўныя людзі, там нейкія разборкі былі з паліцыяй і так далее, але нідзе я не чытаў у сродках масавай інфармацыі, каб іх недзе там дэпартавалі. Асабліва футбольныя фанаты, вось калі прыязджаюць. Гэта ж, мы ведаем, асобная катэгорыя. Футбольныя фанаты, я сам на вуліцы Французскай сутыкнуўся, быў з калоннай, которая суправаджала 50 ці 60 паліцэйскіх аўтамабіляў, і там тых фанатаў было менш, чым там аўтамабілю, але яны ішлі вельмі такія скандалі, выглядала гэта збоку, як, знаеш, такая вельмі арганізаваная акцыя, але я разумею, што людзі ішлі і проста выкідвалі свае эмоцыі. Але тым не менш, у цябе... Дарэчы, гэта вось добры спосаб выкідваць эмоцыі, правда? Не душыць іх у сабе, а лепш пайсці на канцэрт і паслэміцца. Ну, чаму не? Так, я люблю метал-музыку, і калі я двойчы трапляла ў слэм, і там у слэме можа быць неяк страшна, але пасля ты адчуваеш сябе абсалютна без напружання ўнутранага, і толькі якіясьці такія эмоцыі пра свабоду, і там яшчэ адбываецца такі псіхалагічны механізм. Вось было штосьці страшнае, але я выжыў. І мы тады атрымліваем шмат дафамінчыку, і нам добра пасля гэтага. А вось, можа быць, ёсць нейкі чек-ліст, як все-таки сябе паводзіць, калі ты аказаўся ў цэнтры масавага ажыятажу, не хацеў аказацца, а аказаўся. Як вось што зрабіць, каб трошки сябе, ці таго, хто побач безапасіць, і як бы не паддацца уплыву натоўпу? Ну, падрыхтоўка да выхаду — гэта такі ж must-have, як білет на канцэрт. І яна пачынаецца яшчэ да канцэрта, бо ты павінен разумець, дзе ты знаходзішся, якія ёсць пуці адыходу. Ты павінен разумець пра сябе, што табе
свойственна, што ты можаш зрабіць, чаго ўжо на ўласным досведзе што ты ведаеш пра сябе. І тады ты можаш займаць месцы, якія не вельмі небяспечныя з пункту гледжання натоўпу. І тут яшчэ важны момант, што не трэба стаяць каля нейкіх бар'ераў, ступеняў і гэтак далей, каб было шмат свабоднай прасторы, каб кудысьці цябе не прыціснулі таксама. Каб цябе ніхто не штурхнуў, ты не ўпаў. І вось глядзець перыядычна, аглядваць там, што там 3 хвіліны якісьці натоўп і глядзець, ці адбываецца ўсё добра, няма ли небяспекі. Калі ты бачыш якісьці замут, які табе не падабаецца, адысці адтуль. Можа лепей нават у такіх нейкіх агрэсіўных момантах займаць больш пазіцыю на седзячых трыбунах, бо вельмі хочацца драйву, кайфу, але гэта можа і быць тым рызыковым момантам. Дзякуй вам велізарныя. Мы з усіх бакоў абмеркавалі канцэрт Макса Каржа. Шчыра я радуюся, што ёсць такія магчымасці для моладзі зараз, што яны маюць сваю супольнасць, дзе могуць выказацца і адчуць сябе сярод сваіх. Гэта вельмі істотна для далейшага псіхалагічных станаўлення. Моя мара, каб все-таки Корж ще й зрабіў колькі класных трекаў на беларускай мове. Я повогляд яго таксама полюбив. Я слухаў некалькі мелодый, здорово. Ну, дзякуй, Ліля, што прыйшла до нас, і дзякуй, што развеялі мы разам, все-таки здаецца, вось гэта вот ой-ой-ой, такое было на канцэрце. Аліна гэта ацэньвае пазітыўна. Я таксама, і ты таксама прынесла нам пазітыў. Дзякуй. Дзякуй велізарны.